Чалец Політбюро Камуністычнай партыі Китаю ды сакратар Цэнтральнай камісіі для правярання дысцыпліны Лі Сі ў Менску. Размова праходзіць за закрытымі дзвярыма. Зрэшты, на публіку Лукашенко зрабіў заяву. Маўляў, гаворка будзе ісці пра закрытую мяжу Польшчы з Беларуссю. Са словаў Лукашэнкі, гэты крок польскага боку скіраваны супраць Пекіну. Рассказать вам кое-что и поделиться нашими данными на эту тему. Дело здесь не в Беларуси, ну а Польша играет роль какого-то коня-скакуна в пользу других государств. 12 верасня Польшча закрыла рэшту памежных пераходаў з нашай краінай, спаслаўшыся на небяспеку ад вучэнняў «Захад-2025». Прыпынены не толькі пасажырскі рух, але і чыгуначны транзіт грузаў маршрутам Кітай-Еўразвяз. Гэта выклікала занепакоенасць Пекіну. Тыдзень таму кіраўнік МЗС Китаю Ван Йі сустрэўся са сваім польскім калегам Радославам Сікорскім, а таксама прэзідэнтам Польшчы Каралем Наўроцкім. Польскі бок звярнуў увагу на неабходнасць спынення гібридных атак на мяжы, арганізаваных рэжымам Лукашэнкі. Варшава таксама заклікае да вызвалення з турмаў журналіста і дзеяча польскай меншасці ў Беларусі Анджэя Пачобута, а таксама монаха-кармеліта Гжэгажа Гавела, якога вінавацяць у нібыта шпіянажы. З намі на сувязі палітычны аналітык Ігар Тышкевіч. Спадар Ігар, добрый вечар. Вечер добрый. На вашу думку, ці кітайцам удасца пераканаць Лукашэнку пайсці на саступкі Польшчы, так як гэтага вымагае афіцыйная Варшава? Ну, давайте так. Вымоги официальной Варшавы на вельми размыты, потому что Польша, она свядома подняла ставки, не артикулирующие конкретно, чего она хочет. Тому вот конкретных KPI, каб межа была адчынена, нема. Гэта зроблена, зважаючы на амерыканскі перамоўны трэк і паляпшэнне адносінаў з Пекінам. Адпаведна, кіраўніцтва Польши выклала на стол пэўныя карты, разумеючы, што прынамсі транспартны транзіт рана ці позна трэба будзе аднаўляць у любым выпадку, але спрабуючы выгандліваць як мага болей для сябе. Адпаведна, ёсць тры катэгорыі, умоўна кажучы, пытання. Пытанні тактычнага характара, якія можна вырашыць. Пытанні, пра якія давядзецца дамаўляцца. Гэта азначае прымусіць Менск да кансультацый з Польшай. І, скажем так, максімальна адкрытыя пытанні або пажаданні, якія ў кароткатэрміновай перспектыве выканаць немагчыма. Станам на сёння, фактычна Менск вымушаны апраўдвацца. І вот калі казаць пра магчымасці Польши, то ёсць магчымасць па першаму блоку пэўных прасоўванняў і дзесьці ў кастрычніку, таму што зараз пасля 17 верасня малаверагодна, што гэта пачнецца, але на працягу тыдняў-двух, вот першы 2 тыдні кастрычніка, цалкам верагодна з'яўленне некага трэка кансультацый афіцыйнай Варшавы, афіцыйнага Менску. І што можа спрычыніць вырашэнне пытання блоку 2. Вот блок 3 максимально жаданне Польши у кароткатэрміновай перспектыве невыканальныя, і калі пры гэтым транспартны транзіт застанецца зачыненым, тому што транзіт для людзей нікога па вялікім рахунку не хвалюе. Вот, калі транспартны транзіт застанецца зачыненым, тады ўжо больш моцная пазіцыя будзе ў Лукашэнкі, таму што тады незадаволенасць Пекіна будзе ўжо менавіта Варшавай. Мы чулі таксама афіцыйныя заявы польскіх дзяржаўных асобаў пра тое, што мяжа будзе адчыненая тады, калі спыняцца правакацыі з боку Беларусі. Пра гэта казаў віцэ-прэм'ер-міністр замежных спраў Радослаў Сікорскі. А што вы маеце на ўвазе пад невыканальнымі умовамі, вось пра гэты трэці блок, які вы згадалі? Давайте так. Пытанне такое. Змяншэнне колькасці мігрантаў на мяжы – гэта тое, што можа абмяркоўвацца. Вызваленне палітвязняў – гэта тое, што можа абмяркоўвацца, але афіцыйны Менск ён будзе прывязваць гэта ў пэўным сэнсе да амерыканскага трэку і да пэўных чаканых саступак з боку Злучаных Штатаў Амерыкі дапамогу США ў вырашэнні пытання. Пытанне, скажем так, абмену нейкай інфармацыі аператыўнага стану па, скажем так, у тым ліку вайсковага характару, гэта ўжо ідзе. Змяншэнне ўзроўня палітычнай нейкай такой істэрыі з абодвух бакоў, гэта тэарэтычна магчыма. Вызваленне ўсіх альбо палітвязняў, менавіта па пажаданню Варшавы, гэта немагчыма.
крокі, назовем так, палітычнага характара, які калі Менск афіцыйна там выбачаўся, гэта палітычна немагчыма. А яшчэ раз, пакуль што мы маем тры катэгорыі патрабаванняў, якія былі агучаны. Першая катэгорыя, што паколькі была мяжа зачынена на час вучэння. Катэгорыя нумар 2, што мяжа будзе адчыненая пасля таго, як будуць вызвалены пэўныя палітвязні. Катэгорыя нумар 3, яшчэ раз, гэта з пункту внешнепольскіх афіцыйных асобаў. Мяжа будзе адчынена тады, калі спыняцца правакацыя. Гэта тры розныя рэчы. Тры розныя блокі, а не адзін. Таму я не выключаю, што з'явяцца яшчэ дадатковыя, я не выключаю, што з Менску з'явяцца дадатковыя, таму гэта ўжо тэма размовы дзесьці ў кастрычніку месяца. Спадару Ігору, ну вось ёсць жа таксама паралельна з'яўляецца ў медыях і ацэнкі наконт таго, што для Китая, в прынцыпе, гэта не такі важны вось гэты канфлікт, который варта развязваць, таму што там зусім трошачкі ад ягонага экспарту займае гэты кірунак. У такой сітуацыі ці атрымліваецца так, што нават сённяшні візіт высокапастаўленага кітайскага чыноўніка ў Менск, ён больш патрэбны Лукашэнку, каб з дапамогою Китая неяк дамовіцца, можна сказаць, альбо праціснуць палякаў на адкрыццё мяжы, альбо ўсё-такі ў гэтай сітуацыі больш Китая. Візіт прадстаўніка Китая ў Менск – гэта тое, чаго паслядоўна дамагалась Варшава. Гэта фактычна ў нейшым выкананне, магчыма, нейкіх дамоўленасцяў або выкананне нейкіх пажаданняў якраз такі польскіх палітыкаў, таму што яшчэ раз яны свядома паднялі стаўкі, спрабуючы прыцягнуць да пачатку ўзаемных кансультацый з краіну, якая ўплывае на Беларусь, Кітай. Адпаведна, яны атрымалі першы фактычны пазітыўны фідбэк. Ну, я маю на ўвазе, што калі раптам абодва бакі, беларускі і польскі, будуць упарціцца, ці не атрымаецца так, што кітайцы, вось як Трамп неаднойчы заяўляў, што я ўмываю рукі, тут кітайцы таксама скажуць, ну не хочаце дамаўляцца, мы таксама ўмываем рукі і ў выніку прайграюць, у тым ліку прайграе Лукашенка, бо мы ведаем, велізарныя страты несе не толькі беларуская чыгунка, але, напрыклад, і Беларусь калій, которому папросту не хапае вагонаў, каб гнаць калій у тыя ж самыя расійскія парты. Ну, наконт вагона крышку не так, таму што бігбэгамі у кантэйнерах Беларусь калій экспартаваў прыблізна 10-15%, скажем так, аб'ёмаў, калі казаць пра Кітай менавіта чыгункай. Яшчэ ад чыгуначнага транспарта астатні звычайным насыпным, але так збольшага гэта, скажем так, у партэлі, парты ідзе яшчэ раз насыпным, а не кантэйнерам. Таму з гэтай тэзай пагадзіцца не магу. Калі казаць пра супрацоўніцтва Китая з Польшай і Беларусю, тут пытанне ў тым, што і адна, і другая краіна, яны вельмі зацікаўлены ў супрацоўніцтве з Китаем. Станам на сёння мы маем два дакумента. Адзін гэта фінальны дакумент па выніках візіта Ван І, дзе зафіксавана, што краіны будуць супрацоўніцтва развіцці транзіта Кітай-Еўропа, і там ёсць важныя пункты для Польшы. Гэта ў пытанні развіцця электрамабіляў, Польша хоча прыцягнуць гэты інвестыцыі, і ў пытанні гандлю тавараў падвойнага прызначэння. Польша хоча стаць пасярэднікам для такіх тавараў, у тым ліку ў пастаўках в Украіну. Яшчэ раз, гэта тое, што афіцыйна апублікаваны дакумент. З іншага боку, ёсць афіцыйна апублікаваныя дакументы кітайскім бокам, беларускі не любяць публікаваць чамусьці, дзе ёсць яшчэ камюніке нават з 24 года па выніках міжурадавых, скажем так, перамоваў, і там вельмі цікава ёсць, скажем так, абавязательства, што Беларусь і Кітай, яны беруць на себе абавязкі сумесна забяспечыць бяспечнасць транспартных калідораў грузавых цягнікоў Кітай-Еўропа. І ў дадзеным выпадку так, з гэты кейс, цяперашні, ён атрымліваецца, што станам на сёння фактычна Беларусь парушае взяты на себе абавязкі ў 2024 годзе. Яшчэ раз, гэты камюніке вісіць на сайце ўраду Китая, зараз скажу адрес,
Говсен. Ну, все вельмі проста. Афіцыйны адрас. Ось, Афіцыйны. але ёсць абавязкі пэўныя і Польшы. Таму яшчэ раз, пытанне ў часе. Станам на зараз Польша ў больш выгаднай пазіцыі. Калі кансультацыі не будуць пачаты, альбо калі Польша да пачатку кансультацыі, агучыўшы пэўныя свае патрабаванні, будзе падчас кансультацыі высоўваць новыя, у пройгрышнай пазіцыі будзе ўжо Польша. Спадар Ігор, таксама такі момант. Я вось прачытаў інтэрв'ю амбасадара РБ ў Кітаі Александра Шаравякова, якое ён даваў у пачатку гэтага года, і ён вось казаў пра ключавыя кірункі беларуска-кітайскай супрацы да 2030 года. На першае месца ён паставіў уласна ўзмацнення і рэалізацыя ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях». Выглядае, што цяпер гэты план цалкам сарваны, таму што Беларусь не можа ўдзельнічаць у такой ініцыятыве, калі мяжа зачыненая. Один пояс, один шлях – это не только транспортование товаров, это экономика палітычная, скажем так, инициатива, якая включае ў сабе і обмен тэхналогіямі, якая ўключае ў сабе лакалізацыю пэўных вытворчасцяў і так далей. Таму з аднаго боку так, гэта цывілізацыйны праект Китая, які завязаны табліку на лагістыку. Лагістыка важная рэч, але гэта не азначае, што ў дадзеным выпадку на гэта можна ставіць крыж. Тут таксама варта, скажем так, пазбегаць такіх крайніх ацэнак, потому что по вялікім рахунку Польша таксама ёсць рэалізатарам той же самой ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях». Калі казаць пра само інтэрв'ю, ну, яшчэ раз я рэкамендую параўнаць тое, што агучыў чыноўнік, з дакументам, які называецца, зараз хвілінку перакладу расійскай, расійскай мовы альбо беларускай, як ён там называецца, сумесны камюніке ўраду Кітайскай Народнай Рэспублікі і ўраду Рэспублікі Беларусь 22 жніўня мінулага году 2024, дзе якраз такі пералічаны прыярытэты развіцця. Гэтыя прыярытэты яны супадаюць з падпісаным дакументам падчас саміту Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, падпісаны дарожнай карты развіцця адносінаў Беларусі і Кітая. Я маю на ўвазе агульныя кірункі. Ну, таму можна проста пачытаць два дакументы, паглядзець, ну, дзе крышку схібіў беларускі дыпламатаў альбо пра што. Спадар Ігор, я выбачаюся, што мушу перапыняць, бо у нас літаральна паўхвілінкі застаецца. Хачу вярнуцца ўсё-такі да простых беларусаў, да простых людзей. Ці можа быць такі варыянт кампрамісны, калі бакі трошачкі пойдуць адзін аднаму насустрач і адкрыюць якраз толькі грузавы пераход памежны, а якраз пасажырскі па-ранейшаму застанецца зачыненым. Рэальны такі сцэнар альбо не? На першым этапе такі сцэнарый цалкам рэальны, на жаль.